Доброго ранку! Усім салют! Привітання! Ради вітать вас в нашим добраранку. Ось такий ранішній концерт у нас утримався. А у вас сьогодні музична раніця? У нас яна вельми гучная. Ля-ля-ля-ля-ля. А ви колькі слов поспіли за сьогодні сказати? Тільки повітатися. Тоді давайте трошки порозмовляємо музично. Кожне слово давайте пропівати. Так буде корисно для нашого голосу і весело. Привітання! Жадаємо вам чудовного дня. А ви ведаєте, хто має самий гучний голос? Давайте разом шукати отказ. Чий це голос? Можете познати? Ой, здається, що кричить хтось неприємний, злосний і калматий. Ось хто гета. Лесик, ти нечто переблитав. Нічого я не блитав. Пухнаті мішки вельми люблять жартувати. Переговорюються гучними і доволі неприємними голосами. Але на самій справі вони виглядають такими пухначенькими пригажунчиками. Так і хочеться їх взяти на руки і обдимати. Одна маленька коала може кричати битцем статок великих бізонів. Ой, їм такі голоси зовсім не підходять. Яны гэта робяць спецыяльна, каб ніхто да іх блізка не падыходзіў і не мог патурбаваць. Відомо, такого крику будуть усі боятися. А веселі кали будуть сидіти на евкаліпті і у вус не дьмуть. А докладней протягивать частоваться соковитым листьем. А яшчэ вельмі гучны голас у бегемота. Ой, до такого співака ліпш близько не підходить. Може легко проглянуть своїх слухачів. Бегемоты умеюць спяваць нават пад вадой. Ой, не хотела б такий концерт послухать, трошки страшновато. Лепш послухать концерт малпачак. Самое гучное – мал-перевуни. Яны ўвесь дзень сядзяць на дрэвах і гучна-гучна І перагаворваюцца. тим, хто підходить до равно близько, треба берегчи вуші. А зараз можна трошки мацней зробити гук телевізора. Таму што мы запрашаем усіх паглядзець вясёлы мультфільм. А мы з сябрамі сёння пасля обеду пойдем глядзець на крыгаход. Гэта вельмі цікавы занятак. Толькі вы ж памятаеце, што блізка да вады дзецям зараз падыходзіць нельга. А гэта мы ведаем. Мы станем на горцы і будем на раку глядзець. Сябры, а вы ведаеце, што ёсць каменная рака? Як? Скажи яшчэ, што па ёй ходзяць каменныя караблі. Не, караблі па ёй не ходзяць. Рака, про якую гаворыць Паліна, называецца каменная рака Таганая. І знаходзіцца яна ў Расіі, паміж хрыбтоў Уральскіх гор. На працягу 5-6 кіламетраў знаходзяцца вялізныя валуны. Прычым яны ляжаць у некалькі слаёў. А чаму гэтыя камяні называюць ракой? Хіба яны могуць рухацца? Так, гэтыя камяні рухаюцца і нават могуць зламаць дрэвы, якія сустрэнуцца на іх шляху. Так што прагульвацца трэба толькі па самым беразе гэтай ракі. А яшчэ валуны пакрыты каляровым лішайнікам. І таму здаецца, што гэта рака яшчэ і мяняе колер. Паглядзець на каменную раку Таганая прыязджаюць турысты з усіх куткоў зямлі. А нашы гледачы пабывалі на экскурсіі, не ўстаючы са сваіх канапаў. Сябры, а давайте зараз зробім перапынак у нашым незвычайным падарожжы і паглядзім яшчэ адзін ранішні мультфільм. Давайте. Кася, а якая кветка у тебя самая любимая? Весной я люблю усе весновые кветочки. Летом тыя, што распускаюцца летом. А сёння моя любимая кветки – гэта тюльпаны. Паліна, а ты якія кветкі любіш? А я люблю кветочки с тонким водором, ландыши ці лілії. А можна я вас здзіўлю і пакажу вельмі незвычайныя кветкі? А у іх цудоўны водар? Не, яны не маюць ніякага водару. А пялёсткі ў іх вялікія. Вельмі, толькі букет з іх не зробіш. Ой, што ж гэта за кветкі такія? У афрыканскай пустыні Сахары можна сустрэць каменныя ружы. Каменныя? Іх не трэба ні паліваць, ні полоць. Гэта нейкія чароўныя расліны. На самой справе гэта не расліны, а кветкі, створаныя з гіпсу. Іх можна ўбачыць толькі ў сезон дажджоў. У іншы час каменныя ружы не адшукаеш пад тоўшчай пяску. Здорава. А які ў іх колер? А колеры яны маюць розныя, ад ліловага да карычневага.
Здорово. Вось бы такие росли перед нашим домом. И только такий букет не поставишь у вазу. Сябры, а хто з вас умее робить кветки з паперы? Можа, наши сябры-гледачы спрабавалі стварыць такую прыгажосць? Можете паспрабаваць скласці папяровыя кветачкі пасля заняткаў і падарыць іх сваім сябрам ці матулі. А можна просто упрыгожыць свой пакойчык. А зараз давайте упрыгожым нашу праграму цудоўным мультфільмам. Патрабуецца ваша дапамога. Мы заўсёды гатовыя прыйсці на дапамогу. У маёй сяброўкі Алінкі згубілася кацяня. Дзе? У двары? Не, кацяня не выходзіць з кватэры. Ага, значыць, яно вырашыла пагуляць у хованкі. Так, толькі дзе яго адшукаць? Думаю, што ў многіх нашых гледачоў ёсць хатнія гадаванцы, якія любяць дзе-небудзь схавацца і носу не паказваць. Тады нашы гледачы павінны нам дапамагчы. Сябры, падкажыце, калі ласка, з чаго пачаць пошукі? А давайте пабудзем трошкі сапраўднымі сышчыкамі і ўзгадаем, дзе бачылі кацяня ў апошні раз. Алінка сказала, што пад канапай. Так давайте зазірнем пад канапу. Кацяня? Толькі не кацяня маёй сяброўкі. Працягнем пошукі. Трэба паглядзець там, дзе кацяня любіць сядзець. Можа, на падваконніку хаваецца за фіранкамі. Многія коцікі любяць сядзець і глядзець у акно. Толькі коціка Алінкі на падваконніку няма. А некаторыя кацяняткі любяць сядзець ля вады. Трэба пашукаць яго там. Не, Алінка пакуль што не знайшла свайго пухнатага. А адзін наш глядач падказвае, што коцік можа хавацца ў шафе з бялізнай. Яго кацяня менавіта так і робіць. Ой, Алінка тэлефануе. Ну і што? Знайшлося? Здорова! І дзе яно было? Цудоўна! Да сустрэчы на занятках! Сябры, адгадайце, і дзе было кацяня маёй Дзе? сяброўкі? У кардонцы з цацкамі. Ха, кацяня ўявіла, што яно само цацка. Мяу. Сябры, а зараз вы можете запрасіць вашых пухнатых гадаванцаў да сябе на канапу. ці вазьміце сваю любімую цацку. І разам паглядзім ранішні мультфільм. А зараз надышоў час развітвацца. Жадаем вам цудоўна правесці вясновыя канікулы. Няхай у вас будзе добры настрой і самыя лепшыя сябры. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку у нашым добраранку. Будзе пазнавальна. І весела.